Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш эфірны дзень са студыі Еўрарадыё, як звычайна абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, інтрыга, якая інтрыга не толькі для нашых слухачоў і гледачоў і чытачоў сайта Еўрарадыё, але і для мяне таксама, тому что наш вядомы філосаф і былы палітвязень Владимир Мацкевич сказаў: хочу выйсці в эфир, ты мяне запрашаў, але пра што буду гаварыць, зараз не буду прызнавацца, хай будзе інтрыга. Ну што ж, інтрыга так інтрыга, вырашылі мы і даем слово спадару Владимиру. Добрый день, спадар Владимир. Прывітанне, Зміцер, і прывітанне тым, хто нас бачыць і слухае. Што ж такі за інтрыга? Чаму вы вырашылі не анансаваць публічна, хаця я збачыў ваш допіс там з паўгадзіны таму ў Фейсбуку, трошачку вы ўжо там праанансавалі, але пэўная інтрыга ёсць. Што вас прымусіла звярнуцца, хаця, безумоўна, я і запрашаў і ўвогуле прапаноўваў вам пэўную такую плаваючую рэгулярнасць нашых сустрэч? Ну так, і трэба пазначыць, што я быў ініцыятарам гэтай сустрэчы. Звычайна журналісты, рэдакцыі прапануюць камусьці там выйсці ў эфір, там інтэрв'ю даць і так далей. Ну, а тут я сам праявіў ініцыятыву. Але, напэўна, Зміцер, я пачну з таго анонсу, які ты паставіў, да, звяртання, мой зварот да беларусаў. Я вельмі не люблю, калі людзі звяртаюцца да беларусаў. Ну, увогуле, да, беларусы, гэта нешта такое шматлікае, разнастайнае, мноства розных меркаванняў і так далей. Я больш вузка, калі і маю імпэт звярнуцца, то я магу звярнуцца да грамадзянаў. Грамадзянаў, то бок людзей з грамадзянскай свядомасцю, і гэта могуць быць не толькі грамадзяне Беларусі, бо, як мы калісьці пісалі з Андреем Егоровым кніжку пра грамадзянства, мы там пазначылі, што у наш час мы з'яўляемся сведкамі паўстання новага тыпу грамадзянства, еўрапейскага грамадзянства, калі людзі з грамадзянскай свядомасцю разумеюць, што і справы ў іншых краінах наўпрост уплываюць і на іх лёс, і на іх нацыю і так далей, і мы толькі супольна можам вырашаць праблемы, якія стаяць перад еўрапейскай цывілізацыяй. І вось Беларусь сёння, як і вайна ва ўкраіне, гэта выклік для ўсёй еўрапейскай цывілізацыі, таму я б не выключаў і таго, што я б хацеў бы размаўляць і з грамадзянамі Еўропы таксама. Это першае, што я магу пазначыць. Другое, это тое, што а якое у мяне ёсць права, ці якая магчымасць звяртацца да грамадзянаў з нейкай прапановай. А гэта прапанову я б пазначыў як павестка дня, ці агенда на першую палову 26-го года. Я думаю, прыходжу да выснову па той аналітыцы, якую я раблю, і знаёмлюся з аналітыкай, скажем так, больш дасведчаных экспертаў, што 26-й год можа стаць лёсавызначальным, ці гэта час біфуркацыі нашага руху, нашага шляху да новай Беларусі, незалежна ад таго, як мы яе сабе уяўляем. Мы можам збочыць з шляху развіцця, прагрэсу, шляху да перамогі на тупіковы шлях. Шлях, які прывядзе нас да таго, што ўсе перавагі, усе тыя добрыя чыннікі нашай беларускай эміграцыі, якая ў сённяшні гістарычны перыяд досыць унікальная. Мы это все можам згубіць і ператварыцца
у там невялікую колькасць дыаспараў па розных краінах, кожная з якіх будзе жыць паасобку і застанецца сам-насам са сваімі эмігранцкімі праблемамі. Вось, калі мы все ж таки хочам захаваць патэнцыял той часткі беларусаў, якая вымушана апынулася у эміграцыі за межамі Беларусі, патэнцыял для пераўтварэння, трансфармацыі і развіцця ўсёй краіны і нацыі, нам трэба зараз зрабіць пэўныя высновы і не пайсці по таму шляху, якім нам прапаноўваюць шмат якія не толькі асобныя людзі, но і палітычныя сілы. В гэтым сэнсе вось я і хацеў зрабіць вось свой зварот і пагаварыць пра гэта. І калі ты дазволіш, то я пачну з самавызначэння. А хто я, чаму я гэта раблю і што мне дае падставы гэта рабіць? Ну давайте, калі ласка, я тут как бы падрыхтаваў колькі таких пытанняў, якія у звязку з азначанай вамі тэмай было б цікава мне пачуць, але давайте вось как бы каб мы ўсё паспелі ўсё ж таки з вашага запланаванага вашай запланаванай прамовы і пачнем. То я, як усім вядома, вызначаюся як філосаф. Філосафаў шмат розных накірункаў, і ёсць там фенаменолагі, ёсць там аналітычная філасофія, экзістэнцыялісты і так далей. Я вызначаюся у філасофіі СМД, сістэмы мыследзейнаснай метадалогіі. Гэта таксама шмат каму вядома. Вось. І гэта дае мне падставы нейкім чынам уплываць на практыку палітычных працэсаў. Больш таго, я, напэўна, сярод філосафаў, якія сёння ўжо ёсць у Беларусі незалежнай, якія таксама думаюць Беларусь, досыць унікальную пазіцыю займаю, бо я, напэўна, адзіны, які не толькі філасофствуе, але ж і наўпрост узаемадзейнічае з палітычнымі сіламі, і я намагаюся нейкім чынам імі кіраваць, калі можна ўжыць гэты тэрмін. Чаму я гэта магу рабіць? Бо у філосафаў ёсць улада. Гэту ўладу Бурдзьё, французскі філосаф, называў уладаю намінацыі. Гэта заўсёды у філосафаў было. Улада намінацыі – гэта улада называць рэчы сваімі імёнамі і выпраўляць імёны. І у адпаведнасці з гэтым крытыкаваць тых, хто карыстаецца не тымі вызначэннямі, ацэнкамі і дае імёны не ўласцівыя тым з'явам і рэчам, якія ёсць. І вось на сённяшні дзень падставаю для таго, каб я мог гэта прагаварыць, з'яўляюцца некалькі чыннікаў. Адным з іх з'яўляецца знакамітае, нарабіўшае шмат шуму інтэрв'ю Калеснікавай Дудзю. А галоўнае, за чым я сачыў і праглядзеў увесь час, там некалькі гадзінаў, паседжанне Коордынацыйнай рады са слуханнямі Светланы Ціхановскай, так скажем, не офісу, бо гэта была не справаздача офісу, на мой погляд, а менавіта Светланы Ціхановскай. Вось. І з гэтай нагоды я думаю, што вельмі істотна пазначыць тое, што нас чакае у бліжэйшы час, у гэтыя паўгады. Это две падзеі. Першае – это, конечно ж, выборы ў Коордынацыйную раду. Я пакуль пакіну на далейшую другую падзею. Зараз пра выборы ў Коордынацыйную раду і пра саму Коордынацыйную раду. Сёння у супольнасці, нашай эмігранцкай супольнасці пануе расчараванне і пасыўнасць у дачыненні да Коордынацыйнай рады. Бо гісторыя Коордынацыйнай рады ад самага пачатку была недарэчнай,
і ну усе расчараваныя у тым, як яна выглядае, што ў ёй адбываецца, да, бездзейнасцю і так далей. І я цалкам падзяляю гэтае стаўленне да таго, што у гэты канкрэтны момант нашай гісторыі уяўляе сабой Коардынацыйная рада. Але тое, што павінна быць, з'яўляецца падставаю таго, што ёсць. Сёння рада не выконвае тых функцый, якія яна магла б выконваць як прадстаўнічая ўлада, як протапарламент. Ці тая школа парламентарызму, якую мы, як толькі з'явіцца такая магчымасць, можам перанесці ў Беларусь. Бо калі мы зараз не пройдзем гэтую школу парламентарызму тут, у эміграцыі, то мы нічога не зможам зрабіць і ў Беларусі. І ў Беларусі паўторыцца ўсё тое, што пачалося з 94-го года, калі папулізм будзе панаваць, і мы апынемся ў тым коле, ў цыкле такім, як шмат якія лацінаамерыканскія краіны, дзе дыктатуры, аўтарытарныя рэжымы руйнуюцца, праходзіць там паўгады, год, максимум там некалькі год такой адноснай дэмакратыі, ці, кажучы словамі Калеснікава і Беляцкага, нават нармалізацыі, але пасля гэтай нармалізацыі зноў народ, выбаршчыкі, там, супольнасці, зноў абіраюць цвёрдую руку і зноў вяртаюцца да аўтарытарызму. І вось гэтае бясконцае кола, хаждзенне па колу, яно можа цягнуцца шмат гадоў, шмат пакаленняў будуць жыць у гэтым закалдованым коле. Каб гэтага не адбылося, мы павінны выкарыстаць той час, які мы маем зараз у эміграцыі, каб навучыцца сапраўднай дэмакратыі і сапраўднаму парламентарызму, і ўжо потым перанесці гэта ў Беларусь, як толькі з'явіцца магчымасць туды вярнуцца. А яна можа з'явіцца са сканчэннем вайны, вось гэтай ганебнай агрэсіі Расіі супраць Украіны, і калі ўсё ж такі еўрапейскія палітыкі, еўрапейскія наддзяржаўныя інстытуты звернуцца да прагматыкі і пачнуць дзейнічаць канструктыўна. Гэта можа адбыцца нават у гэтым годзе. І што будзе, калі гэта здарыцца, а мы будзем не гатовыя? І вось калі тыя, хто бачыў паседжанне Коардынацыйнай рады са слуханнямі, могуць упэўніцца ў тым, якая нізкая культура ў нас. Культура палітычная. Больш таго, паколькі ўсе гэта бачаць, гэта бачыла Святлана Ціханаўская, гэта бачылі мадэратары, якія сядзелі поруч з ёю за так званым прэзідыумам. Гэта бачылі тыя, хто былі ў зале, і ўсе, хто назіралі за гэтым онлайн. Але недахоп культуры, нізкая культура у дадзеным выпадку блытаецца палітычная культура і пабытовая культура. Вось калі пабытовую культуру ці парушэнне там культурных нормаў пабытовых бачылі ўсе, гэта там, скажем, выказванні, паводзіны адной з мадэратарак, там, насмешкі, іранічная, невербальная дэманстрацыя таго, як ёй не падабаецца тое, што адбываецца, і так далей. І гэта выпадак з рытуалам або працэдурай. Бо культуру ці, так скажем, прагматычны накірунак дзейнасці можна падтрымоўваць воляю, хтосьці бярэ ўсё ў свае рукі і волевым дзеяннем усё накіроўвае туды, куды трэба. Але гэта не дэмакратычны шлях, гэта не дэмакратычнае дзеянне. Найлепш, калі культура тычыцца выканання працэдураў або рытуалаў. Як калісьці адзін з
там мудрецоў старажытнасці дае установкі там для ўсіх філосафаў і кіраўнікоў дзяржавы. Першае это пра выпраўленне імёнаў, на што я заўсёды ссылаюся ў Канфуцыя, але ў Канфуцыі яшчэ і ёсць адзін афарызм, які гучыць прыкладна так, што парядак у дзяржаве трымаецца на гуманнасці і рытуале. Ну, у дадзеным выпадку у наш час ужо у цывілізацыі пра рытуал можна пашырыць паняцце рытуалу. Гэта не проста рытуалы нейкія там рэлігійныя, культавыя ці традыцыйныя, гэта працэдуры. Дэмакратыя трымаецца на працэдурах. Менавіта працэдуры, выкананне жорсткае, паслядоўнае дыпламатычнае выкананне працэдураў не дае магчымасці эгаістычнаму памкненню палітыкаў захапіць усю поўню ўлады. І вось гэтыя працэдуры трэба ведаць, і не толькі ведаць, але і выконваць. Вот тое, што адбылося на паседжанні Коордынацыйнай рады зараз, гэта ад неведання працэдураў, пра што казаў Пракоп'еў, але у пабытовым такім сэнсе, скажем так, этыкетна, ён не мог, напэўна, быць пачутым. Але у сэнсе працэдураў ён казаў абсалютна правільную рэч. Калі палітычны лідар нейкай выканаўчай структуры, нават двух выканаўчых структураў, офісу і пераходнага кабінету, выклікаецца зрабіць справаздачу перад прадстаўнікамі электарату, хай сабе там 6 тысячаў прагаласавала, гэта незалежна, гэта адзіны прадстаўнічы орган на сённяшні дзень, то і размова ідзе паміж гэтымі двума суб'ектамі, то бок прадстаўнічай уладай і выканаўчай уладай ці уладаю, якую мае сёння Святлана Ціхановская, кіруючы як мінімум двума выканаўчымі структурамі. Тут ёсць і неведанне працэдураў, і, ну так скажем, стаўленне, абыякавае стаўленне да гэтых працэдураў, якія павінны выконвацца абавязкова. А па-другое, гэта яшчэ і неразуменне самой сітуацыі, бо выкліканне парламентам палітыкаў, якім даручана функцыя выканання рашэнняў, выканання волі народу іх абраўшага, гэта не абраза, гэта не спроба прынізіць гэтых дзеячоў, гэта проста узгадненне у нармальнай працэдурна арганізаванай камунікацыі, узгадненне таго, што мы робім разам і куды мы рухаемся. Усё гэта было парушана ў гэтым паседжанні. Я ўжо адзначаў, што самой перамогай з'яўляецца ўвогуле тое, што ўпершыню за 5 гадоў такая справаздача і такія слуханні адбыліся. Але ж вось тое, што як яны адбыліся, гэта зусім іншая справа. Другі пазітыўны для мяне вынік з гэтага паседжання – гэта тое, што мы ўбачылі сталага, кваліфікаванага палітыка у асобе Светланы Ціхановскай. Паглядзіце, яна магла адказаць сходу без паперкі, без падказкі там праз мікрафон, вуха там і так далей на ўсе пытанні, якія задаваліся. Так, не самыя прынцыповыя, можа быць, былі і добрыя пытанні, былі і так сабе, але яна адказвала сходу, і гэта сведчыць пра тое, што яна вельмі падрыхтаваная, што яна ў тэме, яна у курсе ўсіх праблемаў, якія могуць там прыйсці ў галаву шматлікім чальцам гэтай Коордынацыйнай рады і ўвогуле беларускім мігрантам. Так, не ўсе праблемы лёгка вырашаюцца. Яна гэта тлумачыць. Яна не баіцца крытыкі, яна адказвае шчыра і адкрыта на гэтую крытыку. Ну і што вельмі ўражвае, гэта тое, што яна умее трымаць удар, яна добра гэта робіць і моментальна рэагуе.
ёй не трэба там доўга разважаць, кансультавацца, раіцца з кімсьці. Яна мае сама адказы, яна сапраўдны лідар. Просто магчымасцяў для праяўлення гэтага лідарства і сапраўдных якасцяў, якія яна набыла за гэтыя гады, пакуль няма. Але ж няма іх менавіта таму, што і Координацыйная рада не выконвае сваіх функцый. Координацыйная рада сёння пераўтвараецца не ператвараецца, яна так і задумывалася калісьці неправільна, просто ў дыскусійную пляцоўку, дзе людзі бла-бла-бла нешта там гавораць і не маюць ніякай магчымасці ажыццяўляць свае рашэнні. Рашэнні рады сёння не з'яўляюцца ні для каго абавязковымі. І правільна сказаў Франак Вечорка у інтэрв'ю ўжо пасля гэтых слуханняў, што у Координацыйнай рады няма прымусовых механізмаў, каб яны абавязкова маглі запрасіць Светлану Ціханаўскую ці кагосьці на гэтыя слуханні, да? І яна не магла пад гэтага адмовіцца. А на сёння тое, што яна з'явілася на гэтую раду, гэта яе добрая воля. І это таксама плюс для Светланы Ціханаўскай, бо у яе ёсць такая добрая воля. Я ўвогуле вельмі ўзрадаваны тым, што мы маем у асобе Светланы Ціханаўскай такога лідару. Але гэта не значыць, што я прымаю і ўсхваляю ўсё тое, што робіцца і ёю, і офісамі і так далей. Шмат што робіцца добра, амаль все, што робіцца, яна робіць добра. Але шмат чаго, што патрэбна рабіць, што мы мусім рабіць, яна не робіць. А чаму? Таму, што мы не маем плану, мы не маем праграмы, мы не маем стратэгіі. Яна пра гэта таксама сказала, раскрытыкаваўшы гэты план перамогі, на што абурыўся Азараў. Гэта спрэчка паміж ім, завочная спрэчка паміж ім і Ціханаўскай, яна павінна быць працягнута, і нам трэба так ці інакш разабрацца. Ці ёсць у нас план? Хай сабе той, што прапанавалі гэтыя людзі, ці гэта проста паперка. На сённяшні дзень я, вось як філосаф, зноў жа, узяўшы на сябе гэтую адказнасць называць рэчы сваімі імёнамі, я кажу, это паперка. Паперка, бо яна не ўзгоднена, да пад выкананнем яе ніхто не падпісаўся, і любая самая добрая прапанова, выкладзеная на паперы, пад якой не падпісваюцца тыя, хто бярэ на сябе адказнасць яе выконваць, гэта проста паперкі. Але яны патрэбны. Патрэбны, бо як там калісьці у одной бардовской песенке спевалось. Как говорил гроссмейстер Тартаковер, лучше план такой, чем никакого. И вот нам потребен. Я уже замучил тебя, Дмитрий, да? Я просто по ходу как бы нараджаются у меня удокладняющие пытания с одного боку, с другого боку. Я не хочу вас сбить с думки из вашего плана размовы, якія, так думаю, вы там для себе позначили. Але тым не менш, з улікам того, что у нас не так шмат часу, я хотел бы два пытання ўсё ж таки закрануть адразу по ходу з Координацыйнай рады. Пасля гэтых слуханняў, про якім вы так шмат увагі ўдзялілі, той же самы сакратар Координацыйнай рады Іван Краўцоў выказаўся з нагоды тое, што гэтыя слуханні показалі неабходнасць перафарматавання ўсіх наших дэмакратычных структураў, і як адзін варыянт такого перафарматавання ён бачыць у тым, каб увогуле скасаваць, расфармаваць аб'яднаны пераходны кабінет, а яго функцыі і функцыянал каб перайшлі Координацыйнай радзе. Такім чынам яна нібыта узмацніцца, ну і больш будзе ў яе магчымасцяў. Па-першае, як вам гэтая ідэя, і калі ввогуле ідзе размова пра перафарматаванне нейкага дэм-руху, як ён вам бачыцца? Добра, я тады перад тым, як перайсці да наступнага свайго там пункту плану, адкажу на гэта. Іван Краўцоў мае рацыю ў тым, што
што наспела патрэба перафарматавання ўсіх структураў нашай эмігранцкай палітычнай апазіцыі, ну і увогуле нашага палітычнай верхушкі нашай. Але ён не мае рацыі як мінімум у тым, што прапануе сумясціць выканаўчыя і, скажем так, прадстаўніча-заканадаўчыя функцыі ў адной каардынацыйнай радзе. Пачакайце, ну мы ж адукаваныя людзі, мы ўсе ведаем прынцып раздзялення ўладаў. І не трэба блытаць гэтага. Бо з аднаго боку Светлана Ціхановская, элект-прэзідэнт, яна, ну так скажем, абраны, незалежна ад таго, наколькі там фальсіфікаваныя былі гэтыя выбары, і яны не прызнаныя ў самой Беларусі, але ж яны, яе абранасць прызнаная ўсёй сусветнай супольнасцю. Так вось, яна прадстаўнік беларускага народу і мае на гэта права, і наш узначальвае выканаўчую ўладу. І шмат хто кажа з тых, хто разумее структуры дзяржаўнага кіравання, дзяржаўнага ладу, што гэта не зусім правільна. Такое таксама можа быць. У той самай Амерыцы няма прэм'ер-міністру. Там прэзідэнт, кіраўнік ці глава выканаўчай улады. Але прэзідэнту супрацьстаіць кангрэс і палата прадстаўнікоў і сенат. І прэзідэнт хоць мае велізарную ўладу ў Амерыцы, але ён не можа па сваім капрызам гэтай уладай карыстацца. Яму заўсёды паставяць перашкоду, калі ён зарвецца. Не заўсёды это адразу адбываецца, але там працэдура дзейнічае. І гэта ўзор для ўсіх краінаў. Там, дзе дзейнічаюць працэдуры, там, дзе закон на першым месцы пры прыняцці ўсіх рашэнняў, там не бывае дыктатуры, там не бывае аўтарытарызму і таталітарызму. Так і тут. Таму напалову я магу пагадзіцца з Іваном Кравцовым, а напалову не. Ну і тут яшчэ, калі зайшла пра гэта размова, Зміцер, то я дадам, што я зараз правёў шмат кансультацыяў і, можа быць, не ўсіх вядомых і уплывовых людзей я гэтымі кансультацыямі зачапіў. Але я размаўляў са Светланай Ціхановскай, з Франыкам Вечорка і іх камандаю. Я размаўляў зараз, літаральна учора, з Віктарам Бабарыка. Я сустракаўся з Маріяй Калеснікавай. Я гаварыў з Пракоп'евым, з Кныровічам, з Валерам Кавалеўскім. Ну, шмат правёў гэтых размоў, кансультацыяў і спрэчак у тым ліку. Шмат у каго ёсць несупадаючыя з маімі падыходамі, шмат у чым мы таксама сходзімся, і ўсе сходзімся ў тым, што ты заўважыў у Краўцова. Нам вельмі патрэбна зараз неабходна, крытычна неабходна перафарматаванне ўсіх нашых структураў. Але як гэта рабіць? І тут ёсць розныя меркаванні на гэты конт, і тут я ўзгадаю інтэрв'ю Маріі Калеснікавай і адзін момант, які мяне вельмі зачапіў. Не пра там дробязі нейкія, якія там выклікалі шмат якіх спрэчак, а такія, уже філасофскія разважанні ў Маріі. Яна кажа, што колькі людзей, столькі меркаванняў. Гэта неправда. Меркаванняў значна менш, чым людзей. Шмат людзей, там, ад 2 хаўруснікаў да соцен і тысячаў людзей маюць усяго адно меркаванне. Вось у чым прагматычнасць камунікацыі ў такіх органах, як парламенты, сходы і так далей. У тым, каб звесці мноства розных меркаванняў, не супадаючых адзін з адным, да альтэрнатывы, да 2 галоўных, з якіх можна паставіць задачу, якая мае рашэнне, і гэтую задачу рашыць. А калі ў сходзе на нейкай камунікацыйнай пляцоўцы проста выказваюцца меркаванні,
то з імі невядома што рабіць і увогуле немагчыма нічога зрабіць. Іх можна толькі выплеснуць, выкінуць і ну таксама як там не ведаю выліць лыжку дзёгця у бочку з мёдам, да? Сапсаваць усё таким чынам і нічога болей. Таму мастацтва ці штука палітыкі яна тычыцца таго, каб зноства меркаванняў розных, да, звесці іх да нейкай пастаноўкі задачы, то бок да альтэрнатывы або, да, і ўжо вырашаць гэтую задачу паступова, сфармуляваўшы одну задачу за другой і так далей. Вось учора з Віктором Дмитриевичем Бабарыкам мы абмяркоўвалі прыкладна гэтыя рэчы. Я ему выклаў свой план. Я не могу его выкласць у эфіры дакладна, але там у прыватных кансультацыях я гэта раблю. І зраблю гэта абавязкова на той гульні, арганізацыйнай дзейнаснай гульні, якая будзе у нас, напэўна, напрыканцы красавіка, на пачатку траўня. Это другая частка повесткі дня, про якую я хацеў гаварыць і ўжо сказаў. Да? Вось туды это будзе вынесена. Але што мне кажа Бабарыка? Ён кажа, ну, добра, ваш план, можа быць, мае права на існаванне. Ён нават можа быць добрым. Але што мне не падабаецца, гэта тое, што это адзіны план. А дзе іншыя? Павінна быць альтэрнатыва. Я пляскаю далоні, кажу, конечно, Віктор Дмитриевич, павінна быць альтэрнатыва. А дзе яна? Пред'явіце. Я свой план пред'яўляю у гэтых кансультацыях і рыхтую яго такую, пред'яўленне яго для крытыкі і разбору на атамы, да, для того, каб упэўніцца, што ён дзейнасны на гэтай арганізацыйнай дзейнаснай гульні. А мне кажуць, могуць ж быць іншыя планы, іншыя стратэгіі. Я кажу, могуць. А дзе яны? Тое, што могуць, гэта абстракцыя. А вось калі вы паложыце на стол, кладзеце на стол такі самы прапрацаваны, прадуманы, з улікам усіх чыннікаў і акалічнасцяў план, тады можна, вось маючы два плана, раскрытыкаваць іх, разабраць іх да малекулаў і дэталяў, і взяўшы лепшае з аднаго, лепшае з другога, адкінуўшы дрэннае з аднаго і другога, скласці сапраўдны план. З якім пагадзіцца і адзін бок, і другі, і падпішацца пад ім, возьмуць адказнасць за выкананне яго. На сённяшні дзень нічога такога няма. І я разумею, так скажем, суб'ектыўна і асабіста, я лічу свой план добрым, правільным. Але это нічога не значыць, бо ён таксама з'яўляецца такой самай паперкаю, як і план перамогі Азарова. Бо пад ім ніхто не падпісваецца. Калі людзі прымаюць толькі той план, у распрацоўкі якога яны самі актыўна працуюць, удзельнічаюць. І вось гэты сход таких людзей, якія з'яўляюцца прыхільнікамі таго ці іншага плану, і адбудзецца на вось той арганізацыйнай дзейнаснай гульні, якую мы робім. Гэта стратэгічная сесія, або, як это кажуць на вайсковай мове, штабныя гульні генеральнага штабу. Калі распрацоўваецца ўвесь план вайны, усе дзеянні, тылавыя, і на фронте, там, і так далей, і так далей. І нам трэба да гэтага падрыхтавацца. Але я сутыкаюся з тым, што некаторыя лідары не хацелі пад гэтым удзельнічаць. Так было і ў тыя часы, калі я праводзіў аналагічныя гульні ў старыя часы. Скажем, перад кампаніяй Міленкевіча у 2005 годзе. Людзі, якія ўжо занялі пэўныя пазіцыі, маюць пэўныя статусы, вельмі не любяць крытыкі. І гэта тычыцца таксама і вельмі паважанай мною Светланы Георгіевны Ціхановскай. Я сапраўды яе вельмі паважаю і шаную, але яна на пазіцыі, ее можна зразумець цалкам асабіста, персанальна, суб'ектыўна, што ёй не падабаецца крытыка,
брыдкая крытыка у першую чаргу, конечно, але разам з брыдкай крытыкай і рацыянальная таксама. І гэта нармальна для любога чалавека, які дабраўся да пэўнага статусу і мае на гэта права. Але гэта неабходна. Інакш мы не зможам перафрагментаваць наше ўсё поле і не зможам рухацца далей. Вось калі я казу пра кропку біфуркацыі, я хацеў бы, каб мяне зразумелі. На сённяшні дзень у нас магчыма два шляху развіцця нашай сітуацыі. Мы можам рухацца далей, развівацца, назапашваць энергію, сілы, каб змагацца за пераўтварэнне Беларусі ў тую, пра якую мы марым. Это наш адзін шлях. І другі шлях это мы можам збочыць далей і патрапіць у далейшую дэградацыю, падтрымоўваючы ўсе тыя тэндэнцыі, якія сёння пануюць. Тэндэнцыі на разбеганне, на сваркі, той самы бульбасрач там і так далей, як по-рознаму называюцца, ад абразлівага да больш-менш такога шляхетных назваў. Вось. І ёсць людзі, якія цягнуць нас або ў адзін бок, або ў другі бок. Вось папулізм гэта тупіковы шлях. І папулісцкіх лідараў можа быць там цяжка іх называць лідарамі, бо яны не маюць там улады, уплыву так далей, але іх шмат. Для мяне гэтым увасабленнем такога з'яўляецца Сергей Петрухін, з якім я просто меў два стрыму там і размаўляў з яго прыхільнікамі, якія глядзяць яго стрымы. Вось. А хто узначаліць ці хто накіруе увесь працэс па станоўчаму шляху развіцця і перамогі? Нам удалося, гэта невероятны цуд, удалося захаваць той імпэт, тую энергетыку, тыя каштоўнасці, якія мы набылі беларусы, грамадзяне Беларусі ў 20-м годзе. Але за 5 год пасля гэтага, уже 6-й год, мы іх імкліва страчваем. Гэта все распыляецца. Мы можам это згубіць. І вось гэта можам згубіць можа адбыцца менавіта ў гэтым годзе. І патрэбна воля, розум, адказнасць людзей, каб мы гэта не згубілі, а наадварот, пачалі пабольшваць, назапашваць больш энергіі, больш розуму, больш прагматычных дзеянняў, і кваліфікацыі, кампетэнтнасці, каб як толькі надыдзе час скарыстацца гэтым і вярнуцца ў Беларусь, зрабіць усё, што мы можам зрабіць для яе развіцця, каб яна квітнела. І вось гэта выбар, гэта біфуркацыя сёння ў гэтыя паўгады вырашаецца. І вырашаецца праз гэтыя две падзеі 26-го года. Выбары ў Коордынацыйную раду і яе перафарматаванне, каб яна сапраўды выконвала функцыі прадстаўнічай улады, і ў пэўным сэнсе заканадаўчай улады. Задавала закон, пакуль не для ўсёй краіны, не канстытуцыю, бо гэта можна зрабіць толькі калі мы вернемся ў краіну. Але ж вось тыя правілы і прынцыпы, на якіх можа апірацца, на фундамент якіх можа абапірацца сённяшняя беларуская эміграцыя і палітычная дзейнасць, і грамадзянская таксама. Вось. А другое, гэта вось гэтыя штабныя гульні, распрацоўка агульнага плану і стратэгіі дзеянняў, якую мы плануем і рыхтуем правесці з усімі уплывовымі структурамі, з абавязковым удзелам усіх галоўных людзей у гэтай гульні. Тыя, хто, скажем, ухіліцца ад гэтага, я думаю, што яны згубяць увогуле свае статусы, яны пераўтворацца ў маргіналаў.
і знікнуць з палітычнага поля увогуле. Ось. Так что это не палоханне, это просто констатацыя факту. Толькі тыя утрымоўваюцца на вышыні грамадскіх працэсаў, якія робяць нешта грунтоўнае, станоўчае, ну, падчас і разбуральнае, калі гэта ідзе размова пра дыктатару і так далей. Я лічу, што і Светлана Ціханаўская, і Павел Латушка, і Віктор Бабарыка, і Іван Краўцоў, і Пракоп'еў, або асабіста. Ну, і шмат яшчэ каго не назваў, там і Кавалеўскі, і тыя групоўкі, якія за імі стаяць. Яны ўсе мусяць прыняць удзел у распрацоўкі стратэгіі і плану нашага дальнейшага развіцця, а не чакаць, што хтосьці прынясе ім на паперцы і прапануе там падпісаць ці ухваліць і так далей. Такога шмат рабілася і за гэтыя гады, а гэта ўсё бессэнсоўна, нават безглузда. Толькі тыя, хто будзе удзельнічаць у распрацоўцы гэтага плану, тыя і будуць яго уласнікамі, адказнымі за яго выкананне. Або возьмуцца, або не возьмуцца, і тады яны выпадуць з гэтага. Таму гульня, яна пакажа, хто, ну, вот гэта штабная гульня пакажа, як мы будзем рухацца далей. Вось такая на сённяшні дзень прапанова, мои прапановы, і я хочу просто, каб гэта ведалі нават тыя, хто не удзельнічае сёння ў гэтых працэсах, ну, актыўна, а толькі назірае за гэтым. Назіраць гэта добра, рабіць свае высновы і меркаваць гэта добра, але трэба, зноў жа, кожнаму, нават проста дываннаму, канапнаму там аналітыку, назіраючы за гэтым, вызначацца са сваім бокам. Да? Не насіцца са сваім асабістым меркаваннем, як спісанай торбай, а казаць, ага, маё меркаванне бліжэй да гэтага, то бо я занимаю вось гэты бок. Я там магу быць хаўруснікам вось з гэтымі, да? І тым самым мы набярэм усю разнастайнасць прадстаўніцтва беларускай эміграцыі і дыаспараў у Коордынацыйную раду. У Коордынацыйнай радзе, безумоўна, будуць канфлікты. Увогуле, парламенты без канфліктаў, без спрэчак не бываюць. Менавіта для таго яны існуюць, каб узгадняць розныя падыходы, нават супярэчачы адзін аднаму, узгадняць і прыходзіць да пэўных кампрамісаў. Таму спрэчкі ў парламентах – гэта нармальна. Паглядзіце на беларускую сёння эту, як яна, палату прадстаўнікоў, да, ці Савет Рэспублікі. Там няма спрэчак, там няма канфліктаў, там пануе адзінадумства. А адзінадумства – гэта якраз адсутнасць увогуле думкі. Любая думка – гэта канфлікт розных меркаванняў, розных падыходаў і так далей. І гэта добра, і гэта правільна. І таму, калі ў будучай радзе коордынацыйнай не будзе канфліктаў, значит, мы ўсё згубілі. А каб яны былі і не базарам, і не сваркаю, а сапраўднай камунікацыяй па вырашэнню канфліктных сітуацый і дасягненню кампрамісаў, то яны павінны быць прабудаваныя і досыць адказна прадстаўленыя людзьмі, якія гатовы іх адстойваць. Таму я тут заклікаў, да, звяртаўся б да ўсіх сёння грамадзянаў Беларусі, якія апынуліся ў выгнанні, удзельнічаць у выбарах у Коордынацыйную раду, падтрымоўваючы меркаванне і пазіцыі тых, якія вам блізкія. І каб было не так, што там дамінуючая большасць забівала ўсё, і ўсе меншасці ніяк не былі прадстаўлены. Нам трэба больш-менш парытэт. 2, 3, ну, 3 – это цалкам аптымальна. 3 выразных пазіцыі адносна будучыні Беларусі і таго шляху, які мы выбіраем для развіцця нашай эміграцыі. І ёсць літаральна некалькі лідараў, якія маглі б, вось, ну, скажем так, стаць на чале
вось гэтых фракцыяў, будучых фракцыяў Коордынацыйнай рады. І вы таксама кожны можа вызначыцца з тым, на каго ён можа рабіць стаўку з гэтых людзей. Іх не так шмат у беларускай эміграцыі, іх нам можна пералічыць па пальцах. Абірайце. Я разумею, што не ўсе змогуць прыняць удзел у выбарах. Шмат перашкодаў для гэтага. Ну і, напэўна, галоўная перашкода – гэта бяспека. Шмат у каго тут ёсць сям'я, бізнес, маёмасць у Беларусі і, ну, я разумею тых людзей, якія не хочуць рызыкаваць. Рызыкаваць маёмасцю это яшчэ куды не шло, а вось рызыкаваць лёсам сваіх блізкіх, родзічаў, дзяцей, бацькоў і так далей, ну, ніхто прымусіць не можа. І я нават і блізка не хачу у нечым пераконваць гэтых людзей. Вы маеце рацыю, праўда, на вашым баку. Але тыя, хто не баіцца, ці у каго няма такой небяспекі, я прашу, удзельнічайце ў гэтых выбарах, удзельнічайце свядома. Бо дурныя прыклады дэмакратыі – гэта калі электарат падкупаюць, калі электаратам маніпулююць там і так далей, несвядома гэта робяць. Выбаршчыкі несвядома робяць свой выбар, але ж большасць, дамінуючая большасць тых, хто апынуўся сёння ў эміграцыі, гэта адказныя, свядомыя, адукаваныя людзі. Ну, не вядзіцеся на папулізм, не вядзіцеся на гэтыя сваркі і дбайце пра тое, каб ваш выбар, фракцыя, якая будзе прадстаўляць вашы інтарэсы, была дзеяздольнай у парламенце. Але канфлікты і спрэчкі ў парламенце нічога не вартыя без жорсткага выканання працэдураў. І вось палітычная культура – гэта воля адстойваць сваю пазіцыю раз пры выкананні ўсіх жорсткіх прынятых працэдураў. І гэтыя працэдуры у нас яшчэ не выпрацаваны, у нас яшчэ яны не ўвайшлі ў пабытовую, ці ў палітычную культуру, мы яшчэ вучымся гэтаму. Таму трэба проста браць за ўзоры сталыя дэмакратыі. Шведскую, галандскую, амерыканскую і так далей. І гэтыя працэдуры павінны быць галосна агучаны, каб іх усе ведалі, у тым ліку электарат, тыя людзі, якія абіраюць сваіх прадстаўнікоў у Коордынацыйную раду. І, канешне, вызначаць спікерамі, кіраўнікамі, прэзідыумам, як той самы Краўцоў казаў, што патрэбен прэзідыум Коордынацыйнай рады. Прэзідыум тых людзей, якія, па-першае, не столькі будуць прасоўваць свае ідэі, сколькі жорстка выконваць працэдуру. Бардак, які быў сёння на Коордынацыйнай радзе, у суботу, і ўсе мы бачылі, ён з-за таго, што не выконваліся дамоўленасці паміж тымі, хто задумваў і прабіваў гэтыя слуханні, і тыя, хто потым мадыраваў іх, хто селі ў гэты самы прэзідыум і так далей. І ў гэтым былі, скажем так, павінны, вінаватыя усе, хто не ведаў гэтых працэдураў, ці лічыў іх неабавязковымі для выканання. Спадар Владимир, на жаль, трэба завяршаць ужо нашу размову, таму я выбачаюся, вельмі цікава вас слухаць, і так і не атрымалася мне сваіх пытанняў задаць, але паколькі спадар Владимир быў ініцыятарам сённяшняй нашай сустрэчы, то безумоўна ён і меў права по працэдуры сваю праграму найперш выказаць. Але я спадзяюся, што паколькі ў нас шмат пытанняў і ў мяне, і тут у нас было у чаце зададзена спадару Мацкевічу, мы праз пэўны час, праз тыдзень, праз два з ім звяжемся ўжо па маёй ініцыятыве, дзе мы будзем задаваць ему нашыя пытанні і слухаць уважліва адказы. Вось такая будзе ў нас працэдура наступнага нашага эфіра. Дзякуй вялікі, спадар Владимир, да сустрэчы, подписывайтесь усе на YouTube канал Еўрарады. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь!